1944 годзе на экраны выходзіць фільм «Газлайт» альбо «Газавае святло». У ім, па сюжэту, муж займаецца тым, што пытаецца пазбавіцца ад сваёй жонкі праз тое, што планамерна і паслядоўна зводзіць яе з розуму. Він яе блытае, ён вымушае яе паверыць у тое, чаго не было, альбо забыцца на тое, што насамрэч адбывалася. І гэтая мярзотная справа у яго атрымліваецца настолькі выдатна, што пад канец жонка рэальна ў кроку ад вар'яцтва і гаворка ідзе ўжо аб тым, каб яе змясціць у псіхіятрычную лякарню. Чым гэта ўсё скончылася, можна даведацца з фільму, які я вам, дарэчы, літаральна ўсім раю паглядзець, бо гэта такі супер відэа-падручнік па таксічных адносінах. Вось усё тое, пра што мы размаўляем у нашай рубрыцы, там ёсць і маніпуляцыі, і ўсё на свеце. Ну а мы з вами сёння пагаворым пра газлайтынг, маніпуляцыю, якой гэты фільм даў назву. Вітайце! З вами канал Мая Сэнс, рубрыка «Гэта як завецца». Мы тут дэтаксікацыі адносінаў балуемся. Калі вам гэтая тэма адгукаецца, то пастаўце лайк гэтаму відэа, падзяліцеся сваімі думкамі ў каментарах, ну і падпісвайцеся на мой канал, калі вы яшчэ не там. А мы пагналі. Насамрэч, назваць газлайтынг маніпуляцыяй гэта азначае некалькі зменшыць справу. Бо газлайтынг гэта такая атамная бомба сярод маніпуляцый. Прыдумаць штосьці больш атрутнае і разбуральнае для псіхічнага, а таксама і фізічнага здароўя папросту складана. Кароль маніпуляцый. Як жа газлайтынг выглядае ў адносінах? Давайте паглядзім. Ну, самы просты, такі, можна сказаць, лайтовы варыянт газлайтынга гэта такога не было, з варыяцыяй я такога не казаў ці не казала. Ну, напрыклад, ваш бойфренд пры сябрах абазваў вас тлустай свіньёй. Ну, вы абражаецеся і назаўтра яму выказваеце сваю незадаволенасць. Што ты такое кажаш? Як гэта так? Ён на вас глядзіць крыштальна сумленнымі вачыма і кажа, ты што, трызнеш? Я ніколі такога не казаў. Можа, ты занадта шмат выпіла? А можна і наадварот, запэўніць чалавека ў тым, чаго насамрэч не было. Ну, вось, напрыклад, эпізод з фільма «Газлайт», «Газавае святло». Ну, гераіня ідзе з мужам, сваім аб'юзерам, па вуліцы і аўтаматычна ківае ў адказ на прывітанне нейкага мужчыны. Ну, гэты мужчына потым яшчэ сыграе сваю ролю ў сюжэце, але пакуль што яны не знаёмы. Але муж-газлайцер адразу ідзе ў напад. Хто гэта? Чаму ты з ім павіталася? Вы што, знаёмыя? Ён адмыслова цябе чакаў на вуліцы? Паміж вамі нешта было? І гераіня ўжо пачынае апраўдвацца і сама не ведае, за што яна апраўдваецца. І гэта вельмі тыпова для ахвяры газлайтынгу, што я наогул не разумею, што адбываецца, не адчуваю сябе вінаватым ці вінаватай і наогул не разумею, пра што гэта ўсё, што я калі зрабіў не так. Але я адчуваю, што лепш я папрашу прабачэння, бо іначай ад мяне папросту не адчэпяцца. Вось гэтае катаванне будзе яно бясконца доўжыцца. Аднак і выбачэнні ратуюць не заўсёды, бо калі газлайтер адчувае, што вы выбачаецеся проста, каб спыніць нейкую размову ці сітуацыю, то ён ці яна на гэтым не спыняецца. І тады, каб даціснуць ахвяру, газлайтынг можа дапаўняцца яшчэ адным варыянтам, які называецца каментар псіхолага альбо маніпуляцыя праўдай. Ну, напрыклад, так. Слухай, я ж выдатна бачу, што ты насамрэч не шкадуеш за тое, што зрабіў. Ты хлусіш мне? Ну, гэта праўда, бо вы сапраўды не вінаватыя, не разумееце, в чым справа. Ну, давай, распавядзі мне канкрэтна ў дэталях, за што ты зараз выбачаешся. Што тут адбываецца? У газлайтынга, у варыянце каментар псіхолага, вам тлумачаць, што насамрэч у двух косях вы адчуваеце ці якую матывацыю для таго ці іншага ўчынка маеце. Гэтая маніпуляцыя часта пачынаецца са слова «насамрэч» ці «ты ж разумееш». Но ты ж разумееш, што я маю рацыю, і ты спрачаешся чыста з упартасці. Насамрэч, у цябе проста незавершаная сепарацыя ад мамы. Вось ты чапляешся да мяне. Насамрэч, ты папросту мне зайздросціш. Што? Патэнцыяльны працадаўца зацікавіўся тваім рэзюмэ? Просіць даслаць дадатковыя звесткі? Ой, слухай, ты што не ведаеш, чаго ён насамрэч хоча? Ён проста пабачыў на фота, што ты смазлівая, хоча да цябе падкаціць.
Ну, слухай, ну ты ж не думаеш насамрэч, што вось направду яго зацікавілі твае здольнасці і твой працоўны досвед. Ну, ха-ха, ну як гэта магчыма? Гэтаксама можна дадаць каментар псіхолага, вось эту маніпуляцыю, каб перавярнуць дагары нагамі матывы вашых учынкаў. Чаму ты пытаешься, калі я вярнуся дадому? Хочаш своечасова зрабіць мне вячэру? Ты што, мяне за дурня трымаеш? Думаеш, я не бачу, што насамрэч ты збіраешся сустрэцца з каханкам, пакуль мяне не будзе? Так, на якую гадзіну вы дамовіліся? А ну-ка, пакажы сваю перапіску ў тэлефоне. Вось так вось гэта адбываецца. Ну, падаецца, што вось такія гэтыя гульні, да, паверу тое, чаго не было. Выбачыся, сама не ведаеш за што, ну і гэтак далей, да, ну гэта такая вось тапорная, можна сказаць, гульня, да, такая вельмі грубая. Ну, бо я ж памятаю, што было насамрэч, што не было, хто што сказаў, хто што не казаў, што я зрабіў, што ты зрабіў і гэтак далей, да. Ну як словы мужа, жонкі, бойфренда, дзяўчыны могуць на мяне паўплываць, акром, ну, папросту такой агульнай агіды на сітуацыю, што вось каханы ці каханая можа вось так спрабаваць усіць, маніпуліраваць і так далей. Але калі такія сітуацыі паўтараюцца дзень за днём, тыдзень за тыднем, месяц за месяцам, калі на кожнае сваё слово вы пастаянна чуеце, што гэтага не было, альбо наадварот, гэта было, але не так, як ты памятаеш, то тады псіхіка паволі пачынае разгойдвацца. І гэта вельмі страшна. Мы трацім апору. Да? Мы ўжо не можам давяраць сваёй памяці. Тым больш, калі для гэтага вось ствараюцца адпаведныя ўмовы. Іх сам газлайтер ці газлайтерка стварае. Вось, напрыклад, з фільму «Газлайт». Муж сам здымае са сцяны ў доме невялічкую карціну і яе хавае, а потым абвінавачвае ў гэтым жонку. Ён патрабуе патлумачыць, чаму яна гэта робіць. Ну, зразумела, яна не можа гэтага патлумачыць, бо ніякай карціны яна не здымала. Аднак, памятаючы, што гэта адбываецца не ў першы раз, і карціна заўсёды знаходзілася ў адным і тым жа месцы, яна ідзе ў гэтае месца, знаходзіць там карціну. Ну, і гэта зараз жа выкарыстоўваецца яе мужам як доказ яе віны. А, так ты насамрэч зведала, дзе гэтая карціна? Значыць, ты яе туды паклала. Ну, зразумела, газлайтер не выступае ў адзіноце. Ён можа дапаўняцца гвалтам, у тым ліку фізічным гвалтам, а таксама іншымі маніпуляцыямі, у тым ліку такой маніпуляцыі, як перакідванне віны. Калі адразу пасля газлайтынгу ідзе абвінавачванне. Я такога не казаў. Ты вечна ўсё перакручваеш, з табой размаўляць немагчыма. Ты толькі і робіш, што чапляешся мне да словаў. Бінга! Увага пераключылася. Вы уже не доказваеце, што там хто каго не казаў. Вы уже доказваеце, што да ніякіх словаў вы не чапляецеся, просто хочаце высветліць сітуацыю. Вось такое. Вы з вашай дзяўчынай прыходзіце на вечарын, дзе яна пачынае відавочна фліртаваць з нейкім іншым хлопцам. Ну, вы выказваеце сваю незадаволенасць, што это такое адбываецца. Чуеце адказ? А мне што, уже нельга ні з кім паразмаўляць? Што у тебя за думкі ў галаве такія, што ты бачыш вакол толькі флірт? Я так і ведала, што ты сексуальна заклапочан. Напрыклад, таксама у фільме «Газлайт» муж відавочна фліртуе з горнічнай. У них там ёсць горнічная, служанка, ён з ёй фліртуе на вачах жонкі. Да, гэта відавочна. Калі яна скардзіцца на гэта, што это такое адбываецца, ён адказвае: слухай, ну ты ж сама хацела, каб я быў ветлівы з прыслугай. Ты што, сама не разумееш, чаго ты хочаш? Да? Ось яна. Газлайтинг і абвінавачванне. Гэта проста размова, а ты яшчэ не ведаеш, чаго хочаш. Гэта ж прыём перакідвання віны ўжываецца, калі ахвяра газлайтингу выказвае нейкую незадаволенасць і спрабуе вывесці маніпулятара на чыстую ваду. Ты што, сапраўды думаеш, што я магу вось так проста ў вочы табе і лгаць? Блытаць цябе, зводзіць з розума? Я ж цябе так кахаю, так непакоюся за цябе. Ты можаш наогул падазраваць мяне ў такіх жудасных рэчах. Што наогул за чалавек такі, што ў цябе вось такое ў галаве происходит, ну? Бінго. Наступны варыянт газлайтингу, яшчэ які можа быць, гэта ты неслушна зразумеў ці зразумеў. Ну, напрыклад, ёсць дачка, уже даволі дарослая, і яе маці. І маці, будучы ў нейкі момант незадаволеная дачкой, раззлаваная на яе, кажа: лепей бы я аборт зрабіла, ты мне ўсё жыццё паламала. Да? І дачцэ, зразумела, гэта вельмі балюча такое чуць. Потым, ужо праз нейкі час, яна прыгадвае маці гэтыя словы, што ты мне вось такое сказала, а тая кажа: так я ж пажартавала. Ну, да, жартачкамі з такім. Да? Вось, дарэчы, я пажартаваў ці я пажартавала,
гэта таксама вельмі часты варыянт газлайтынгу. Таму часам можа падавацца, што з нейкім чалавекам вы быццам бы страцілі пачуццё гумару. Вось усіхнія жарты вы разумееце, а ягоныя ці яе не разумееце. Вось што ён ці яна не скажа, вечна вы неслушна ўспрымаеце. Прычым заўсёды вам падаецца, што вас прынізілі, зняважылі і гэтак далей. А гэта насамрэч жарты такія, а вы ўсё не разумееце. Так вось, калі вам падаецца, то вам не падаецца. Звярніце на гэта ўвагу, бо гэта неспроста, як казаў Вінні-Пух. Вельмі проста можа апынуцца, што справа не ў вас, а ў тым, што вас патрохі газлайцяць, правяраючы, наколькі лёгка вы на гэта паддадзіцеся, наколькі вы давяраеце ці не давяраеце сабе самой, сабе самому. Бывае і так, што маніпулятар выкарыстоўвае для газлайтынгу кантраст паміж словамі і невербалікай, то бок мовай цела, інтанацыямі і гэтак далей. Што здарылася? Нічога. Ты што, злуешся? Не злуюся. Не, слушай, я ж бачу, што такое, што здарылася. Та нічога такога не здарылася, адвалі ад мяне. Паспрабуй слушна зразумець, што тут адбываецца. Значна больш такі жорсткі варыянт ужывання гэтага кантрасту – гэта супрацьлегласць словаў і дзеянняў. Напрыклад, так. Я ж табе добрага жадаю. Ты ж дурачка. Табе ж на вуліцу выходзіць нельга, цябе там кожны пакрыўдзіць. Адна твая надзея на мяне і маю абарону. Усе цябе і абараняю, кажа жонцы, прыкоўваючы яе наручнікамі да батарэі. І так, калі ён захоча, ён з лёгкасцю даб'ецца, каб ахвяра яшчэ горача падзякавала яму за такую апеку. Тут яшчэ вось такая важная справа, што каб газлайтынг быў найбольш паспяховым, трэба далучыць да яго атачэнне ахвяры. Прычым гэта лепей за ўсё зрабіць так, каб яно, гэтае атачэнне, нават не заўважыла, што яно зараз працуе на карысць агрэсара. Напрыклад, так, можна маме вашай дзяўчыны сказаць: Мара Івановна, нешта я так хвалююся за Машу. Яна неяк так дзіўна рэагуе, яна ўсё забываецца, яна блытае нешта. Яна заўсёды імкнецца мяне ў нечым абвінаваціць. Можа, вы б з ёй неяк так паразмаўлялі. Я гатовы лекара плаціць, калі трэба. У фільме «Газлайт» муж усім распавядае пра тое, напрыклад, што жонка хварэе, што яна дрэнна сябе адчувае, таму не выходзіць на вуліцу і не можа ні з кім сустракацца. Словы, паўтораныя шматразова, успрымаюцца ўжо як праўда. Напрыклад, прыходзіць вось гэтая новая горнічная, тая самая, з якой потым муж фліртуе, і калі яна толькі з'яўляецца ў доме, яна пытаецца ў кухарку: а што, гаспадыня хварэе? Гаспадар кажа, што хварэе. А што, яна выглядае на хворую? Не асабліва, але вось гаспадар кажа. У выніку у газлайтера з'яўляецца такая світа, якая грае на яго баку, і часта гэта робіцца з найлепшых інтэнцый. Такія людзі атрымалі назву лятучыя малпы. Памятаеце, у злой чараўніцы Бастінды з кнігі пра чараўніка смарагдавага горада былі такія малпы, якіх яна дасылала на ворагаў, яны лёталі, там всіх кусалі. Так і тут. Ідэалам для газлайтера будзе такая сітуацыя, калі ахвяра наогул перастае стасавацца з кім-небудзь, акром яго ці яе і яго ці яе лятучых малпаў. І для гэтага, канешне, ахвяру трэба ізаляваць ад знешняга свету, ад знаёмых, сяброў, родных, якія не ўваходзяць у світу газлайтера. І ў выніку ахвяра трапляе ў нейкую паралельную рэальнасць. Калі яна адчувае, думае, робіць штосьці адно, а ўсе навокал кажуць, што гэта ёй падаецца, што наогул насамрэч яна думае, адчувае і робіць нешта зусім іншае. Вось гэта пачынае зводзіць з розуму. Узнікае пытанне, што з гэтым усім рабіць? Ці ёсць супраць газлайтера нейкія прыёмы, ці можна яму нешта супрацьпаставіць? Насамрэч можна, але не так многа, як можа хацелася. Бо газлайтынг, мы памятаем, гэта атамная бомба. Праз атамную бомбу не вельмі ёсць прыёмы, але можна паспрабаваць. І першае трэба зразумець, што чалавек, які робіць такія рэчы з вамі, гэта чалавек без эмпатыі, без сумлення, без аніякіх добрых пачуццяў да вас. Ён ці яна не зацікаўлены ў вашым развіцці, у том, каб вам было добра і вось гэта ўсё. Чалавек, які ўжывае газлайтынг у адносінах, вас не любіць, не кахае, з такой немаленькай верагоднасцю наогул не здольны да любові наогул. Таму першы, насамрэч, найлепшы варыянт – гэта скончыць гэтыя адносіны. А яшчэ лепей
у іх не трапляць. І ў мяне ёсць відэа пра прыкметы таксічных адносінаў вось тут. І важна пра гэтыя прыкметы памятаць, паглядзіць. Вось, ну, а калі ўжо мы ў такія адносіны патрапілі, то вельмі важна супрацьстаяць галоўным намерам газлайтера. Ну, па-першае, калі ён ці яна імкнецца вас ізаляваць, то не заставацца ў изоляцыі. Сустракацца з сяброўкамі роднымі, працягваць працаваць, сядзець на форумах, ну і гэтак далей. Да? Конечно, газлайтер ці газлайтерка будзе вас ўсё рабіць, каб гэта у вас забраць і гэта спыніць. Ну, лёгкага жыцця нам ніхто і не абяцаў з газлайтерам. Да? Так што ўсё роўна гэтаму супрацьстаім. Па-другое, захоўваем рэсурс. Займаемся любімымі справамі. Зноў-такі стасуемся з людзьмі, якія нам падабаюцца. Адным словам, мы падтрымліваем сябе. Ну і так, газлайтер будзе імкнуцца і гэтага нас пазбавіць. Але, можа, ён уже гэта зрабіў ці зарабіла, то тады трэба адваёваць тэрыторыю назад. Вельмі складана. Па-трэцяе, стратэгічна важна мець сферы жыцця, якія не залежаць ад газлайтера. І гэта таксама амаль немагчыма. Але гэта могуць быць сябры, з якімі вы сустракаецеся, хоча ён ці яна гэтага ці не хоча. Хобі, якое не залежыць ад яго ці яе меркавання на гэты конт. І вельмі важна грошы. Асобная фінансавая падушка бяспекі. Калі зараз у вас няма, то пачынаем крыху збіраць, капіць, адкладваць і гэтак далей. Вельмі важна. Нават у тым выпадку, калі вы захочаце сыходзіць. Але ось гэта ўсё нам дае такую сілу для асноўнага напрамку барацьбы. Гэта захаванне розуму. Што можна зрабіць яшчэ? Ведзіце дзённік. Да? Калі вы захочаце сысці, напрыклад, вы пачытаеце гэты дзённік і так успомніце, што менавіта з вами адбывалася. І тут вось што важна. Ніколі не спрабуйце з дапамогай дзённіка, дыктафона ці чагосьці яшчэ вывесці газлайтера ці газлайтерку на чыстую ваду. З кшталту я табе дакажу, што я казаў ці што я не казала. Вы нарвецеся альбо на нарцысічную ярасць, альбо на помсту, калі вы маеце справу з псіхапатам. Але і на тое, альбо і на тое, і на другое разам. Таму не, дзённік толькі для вас, каб вы ведалі, дзе праўда, каб вы маглі перачытаць, успомніць, як было і паверыць сабе самой ці сабе самому, што гэта сапраўды вось так. Для гэтага ж патрэбны стасункі з сябрамі, якія б маглі пацвердзіць, што нешта было, альбо чагосьці не было, што адносіны ідуць не ў здаровым кірунку. Магчыма, нам гэта будзе непрыемна чуць, што шчасць ідзе не так, да? Але праўда для людзей у адносінах газлайтерам яна каштоўнейшая за золата, потому што ўсё, што робіць газлайтер, напраўленае на тое, каб гэтай праўды нас пазбавіць. Таму захоўвайце гэты адносін. Ні ў якім выпадку не спрачайцеся з газлайтерам і не спрабуйце нічога яму ці ёй даказаць. Выкарыстаць ось такія фразы, напрыклад, замест гэтага. Я бачу гэта іначай. Для мяне гэта было па-іншаму. Да? Тут важна, зноў ж такі, да, не даказвайце. Вось пасля гэтай фразы сказалі і спыніліся, ўсё. Да? Газлайтер ці газлайтерка зацікаўленая на тое, каб выводзіць вас на эмоцыю, каб вы пачалі спрачацца, даказваць, і тады вы прайграеце, бо ён ці яна значна больш лепшы маніпулятар, чым вы. Да? Ось, таму, калі ласка, да, не спрачайцеся, але я бачу гэта вось так. Да? Я бачу гэта па-іншаму. Всё. Да? І вось з гэтай кропкі не сыходзьце. Ты кажаш так, я бачу гэта па-іншаму. У мяне іншае меркаванне. Всё. Да? Гэта тое, як вы можаце сябе абараніць. Я адразу сказала, гэта не так і шмат. Да? Ну, бо сапраўды жыццё з газлайтерам гэта штука такая вельмі на любіцеля, як кажа. Да? Так што падумайце яшчэ раз. Ну, вам вось гэта ўсё патрэбна. Да? Тут яшчэ такі важны момант, што калі вы вось гэта пачнеце рабіць, калі пачнеце зноў размаўляць са сваімі сябрамі, калі пачнеце займацца любімым хобі, калі пачнеце казаць, не, я бачу гэта па-іншаму, то вельмі ёсць верагоднасць таго, што гэтыя адносіны папросту распадуцца, бо газлайтеру гэта не цікава. Так? Газлайтеру трэба з вас зрабіць ахвяру, каб вы абсалютна страцілі усялякую апору, акрамя яго ці яе. Да? Бо ўсё гэта робіцца, да, вас з розуму зводзяць для таго, каб вы не давяралі сваім пачуццям, сваёй памяці, сваім адчуванням, сваім дзеянням, сваім думкам, да, усяму сабе не давяралі, а давяралі каму? Ну, правильно, агрэсору, да?
бо ён становіцца ў такой сітуацыі вашай адзінай апоры, які ведае, што слушна, што не слушна, што вы сказалі, чаго вы не казалі і гэтак далей. Да? Вось гэта робіцца для гэтага, каб паставіць вас у поўную залежнасць ад агрэсара. Вось гэтаму трэба супрацьстаяць. Да? Гэта вельмі складана. Да? І таму яшчэ раз падумайце, ці вам гэта патрэбна. І ці калі вы пачнеце сябе вось так адваёўваць сваю тэрыторыю назад, крок за крокам, да? Ёсць вялікая верагоднасць, што гэтыя адносіны папросту скончацца. Да? І можа гэта будзе не самае горшае для вас вырашэнне сітуацыі. Раскажыце, сябры, што вы думаеце пра ўсё гэта, ці сустракалі вы такіх людзей у сваім жыцці? Пішыце каментары, калі вам было цікава і карысна гэтае відэо, пастаўце лайк, не забудзьцеся, падпішыцеся на канал, калі вы яшчэ не там, і давайце падтрымліваць адно аднаго, бо гэта мае сэнс.